пачатку года больш за паўтысячы чалавек пацярпелі ад укусаў кляшчоў у гродзенскім рэгіёне. Пераважнай большасці выпадкаў гэта наведвальнікі лясоў і дачнікі, паведамілі ў абласным цэнтры гігіены, эпідэміялогіі і грамадскага здароўя. Як расказалі спецыялісты, штогод у арганізацыі аховы здароўя звяртаюцца некалькі тысяч жыхароў вобласці па прычыне укусаў кляшчоў. На текущий момент в области зарегистрировано 520 обращений в организации здравоохранения по поводу присасывания укусов клещей. Из них половина обратившиеся – это дети. Это примерно на 10% меньше, чем в прошлом году. Но это связано с достаточно холодной затяжной весной. Я думаю, для клещей погодные условия достаточно оптимальные, но, наверное, мало ли кто захочет в таких условиях под дождем отдыхать в лесопарковой зоне или на берегу водоемов. Паводле аналізу эпідэміёлагі назвалі зоны з высокай заселенасцю кляшчамі. Так, найбольшая іх актыўнасць азначана ў Гродзенскім раёне і Гродні. Тут зафіксаваны 402 зварота па прычыне укусаў. Потым ідуць Лідскі, Слонімскі і Навагрудскі раёны. 50% пацярпелых – гэта аматары вандровак па лясных масівах, 35% – дачнікі. Што тычыцца непасрэдна Гродна, тут высокая актыўнасць кляшчоў зафіксавана ў Пышках і ў Калорскім парку. З тым, каб мінімізаваць колькасць крывасмок і рызыку укусаў, у рэгіёне распачаты першы ў гэтым сезоне этап апрацоўкі тэрыторый спецыяльнымі прэпаратамі супраць кляшчоў. Проведены в настоящее время акарицидные обработки на территории Кургана Слава в городе Гродно, в городском парке в городе Лиде и на Кургане Бессмертия, в городском парке, в зоне отдыха на озере, в Березовке Лидского района, в санаториях Пролеска, санатории Радон, а также на базе отдыха Привал. Планируется также проведение акарицидных, то есть противопищевых обработок на территории зоны отдыха города Гродно. На выпадок укусу кляша эксперты раяць цягам 72 гадзін звярнуцца па дапамогу па месцы жыхарства для вырашэння пытання аб прызначэнні прафілактычнага лячэння супраць інфекцыйных захворванняў лайм-барэліёза і кляшчовага энцэфаліту. Сёлета ў выніку грэбавання правентыўнымі мерамі дыягназ хвароба лайма пастаўлена ўжо 8 жыхарам Гродзенскай вобласці.